Вітаю, хлопчики і дівчатки. Знову недільний вечір і знову стрім. І стрім гэта ніяк не звязаны са Stalker 2, як, скажем так, апошнія стрімы, якія адбываліся на гэтым канале. Таму што знайшоў я такі магчымасці, як нават маючы слабую апаратуру, все адно граць у Stalker 2, што, в прынцыпе, не так пагана. Всего-то 271 гривню. Правда, я ще не зрозумів, гэта на месяц, на ближайшие 3 месяцы будзе столькі каштаваць, ці гэта ўжо абанплата на 3 месяцы. В любым выпадку довольно зручна, каб паграць, нават не маючы магчымасці граць на сваім уласным жалезе, скажем так. Ось таму хоць якаясь магчымасць бавіць час, скажем так. Вітаю, Дар'ю Кірі адразу ў чаціку. Ось, таму, калі вы хочаце раптам паспрыяць, каб я пачаў граць на нармальнай якасці і стрымы былі не такія размытыя, так, тады можна закінуць грошыкаў на банку. Я зараз ганаровы уладальнік Манабанку. Я перамог Манабанк. Ось, і цяпер магу ствараць банкі. Власна, вы бачыце ось у гэтым кутку QR-код, у гэтым кутку таксама QR-код і там яшчэ сума, якая там накоплена на банке. Ось, калі не атрымліваецца у вас штосьці з QR-кодам, у апісанні ўнізе пад відэа можна паглядзець, і там ёсць гэтае апісанне. Зноўку ж я ні ад каго нічога не вымагаю, ўсё выключна на добравольнай падставе адбываецца, таму калі не хочаце данаціць, не данатьце. Хочаце данаціць, заданатьце. Ось, у любым выпадку мне будзе прыемна, да таго ж ось тут, як паказаць, ось тут з'явіцца код, ось, з вашым імям, ці так, як вы падпісаныя у дадатку Манабанку, таму таксама невялічкая секунда ці 3 нават славы вас таксама могуць чакаць. Ось. Ну і такі невялічкі лірычны ўступ. Таксама яшчэ падабайкі можете праціснуць. Калі не хочаце данаціць, праціскайце падабайкі, распаўсюджвайце эфір праз рэпосты, праз уласныя сацыяльныя сеткі ці там іншыя якія-небудзь групы, дзе абмяркоўваюць навіны, палітыку і гэтак далей. Сёння навінаў за тыдзень не скажу, што там неяк шмат. Больш такога, прынамсі, у мяне ў галаве. Гэта ўсё адбываецца больш як нейкая такая размова, нейкія высновкі, якія можна з гэтых самых падзей, якія адбываюцца, зрабіць. Пачнем з навіны, якой няма у назве, таму што я пра яе забыўся. Ну і проста трэба было шмат чаго ўціснуць яшчэ у назву. Ось, пачнем з выбараў у Румыніі. Румынія, напэўна, гэта па-ўкраінску. Беларуску ўсё ж такі Румынія. Ось, адбыўся там першы тур выбараў. В прынцыпе, не так важна, хто там колькі адсоткаў набраў, важна іншае. Важна тое, што ёсць там прадстаўнікі і сілаў не праеўрапейскіх, скажем так, і гэта ўсё досыць яскрава там бачна і выражана. Ось, праз прарасійскага кандыдата вымавіць ягонае прозвішча я не буду спробаваць, таму што там 100% будуць нейкія памылкі, і ввогуле большасць гэтых румынскіх прозвішчаў, яны такія трошкі смешныя. Ось, аглу там всякие і гэтак далей. У мяне яны смешаць, і да таго ж не вельмі разумею, дзе там націск правільна ставіць, таму, каб не абражаць нікаго, просто не буду называць гэтае прозвішча. Калі вам цікава, можете загугліць. Ось. І ось гэты прарасійскі кандыдат набраў там у першым туры найбольшую колькасць галасоў, 23, там амаль што адсоткі. І хтосьці там пачаў казаць, што все там зраданька у Румыніі,
Але ну 23%, гэта ж не 83%, як пэўныя людзі любяць сабе намаляваць на выбарах, гэта ўсё ж такі 23%. Ось, і перамогу гэтыя 23% не гарантуюць. Ось, і нават праз ось гэтую такую вялікую колькасць адсоткаў некаторыя там з кандыдатаў падалі там скаргі ў нейкія там інстанцыі румынскія, каб правесці яшчэ раз пералік галасоў, таму што штосьці ім не падабалася і, мабыць, там штосьці падтасавана было. Карацей, закраліся сумневы. А чаму яны закраліся? Таму што гэтай кандыдаты нідзе не фігураваў ні ў якіх гэтых апытаннях, не набіваў ён сабе ніякай гэтай самай статыстыкі, скажем так. Вітаю таксама пана Ікса. Ось, і тут раптам 23%. Ось, і вы запытаеце, а чаму ж навіна гэтая цікавая? Не толькі ж таму, што ось там прарасійскі кандыдат у Румыніі, а цікавая навіна тым, што сваю агітацыйную кампанію гэты прарасійскі кандыдат вёў не там на дзяржаўным тэлебачанні, ці там радыё, ці там на плакатах, ці білбордах, ці інфармацыйных стэндах. А вёў ён гэтую сваю інфармацыйную агітацыю самога сябе у сеціве TikTok. Вось, і уявіце сабе уплыў TikTok на грамадства, калі і чалавек, пра якога, ну, умоўна кажучы, ніхто нічога не ведаў учора, зноўку ж умоўнае учора, а сёння ён уже і 23% набірае на выбарах, дзякуючы там нармальнаму такому падсыпанню грашэй з боку Расіі, дзе там праплачвалі яму, мабыць, падпісчыкаў на ягоным канале, накручвалі прагляды. Ось, і раптам ён стае папулярным. Ось, а як мы памятаем з мінулых стрымаў, паза там, не памятаю колькі, калі карацей Трампа там абралі, быў стрым, дзе я казаў пра тое, што людзі не абіраюць, ну, з уласнай несвядомасці. Яны не абіраюць сабе лідараў і кіраўнікоў праз даследаванні іхніх дзеяў, сувязяў, узаемадзеяў з іншымі палітычнымі сіламі. Ось, не даследуюць іхнюю праграму, не вывучаюць, што яны абяцалі, ці, мабыць, калі яны балатаваліся дзесьці ў іншых кіраўнічых органах, што яны там казалі і чаго яны там дасяглі. Ніхто гэта не глядзіць. Все глядзяць, гэта, а я ось чуў вось гэтага, ось там у TikTok пра яго казалі, напэўна, ён піздаты хлопец, а я за яго прагаласую. Умоўна, так, калі вельмі ўжо так утрыраваць, то плюс-мінус дзесьці так гэта ўсё і адбывалася, і адбываецца падчас выбараў. Ось, і таму ось праз гэты самы TikTok чалавек сабе накруціў проста 23%. Ось, ну, щось няма пакуль што інфармацыі пра тое, што там ці адбыўся гэты знову пералік галасоў і да чаго ён там прывёў, пакуль што з гэтым глуха. Але факт у тым, што дастаткова проста ўкінуць трошкі грашэй у TikTok, мабыць, там дамовіцца з кітайцамі, якія беспасярэдня ўладальнікі гэтага TikTok, таму што TikTok належыць нейкай там кітайскай кампаніі, не памятаю, як яна там называецца. Ось, якая, дарэчы, абяцала ў свой час і казала, што ну, не мае ніякага доступу да асабістых звестак, калі там Байден пагражаў санкцыямі і прапанаваў прадаць гэтую кампанію больш, скажем так, кантралёваным кампаніям заходняга паходжання ўсё ж такі. Тады там кляліся і бажыліся, што нічога ў іх няма, ніякіх доступаў, нічога яны там не робяць, не накручваюць, і ўсё ў іх там чэсна, карацей кажуць. Ось, Камалі TikTok не дапаміг. Ну, яна проста не ў тым сегменце TikTok хутчэй за ўсё шукала сабе дапамогу і наўрад ці яна укідвала грошы сама ў TikTok праз там накрутку праглядаў і ўсяго астатняга. Там хутчэй за ўсё проста за уласныя такія, скажем так, за SMM-ы, там SEO і гэтак далей спрабавалася гэта ўсё раскручвацца, але не дапамагло. Ось, таму проста такі як паказчык.
Але, можливо, це касається американців. Ну, мабуть, і у Америці TikTok не такі популярні, там більш всякі інстаграми з їхніми там рілсами, хуїлсами і всяке це піськомерницька, як я її називаю, херня. Ну, ось тому, що у їх там це популярно, там зробити собі там у фотошопі сраку більшу, ніж у Кім Кардаш'ян, викласти в інстаграм і казати, який ти піздатий. Ось, це по-американськи. Ось. Чого перший ролик допоміг зібрати мільйони? Ну, поглядіть на Порошенко. Порошенко так само там спробує зарватися в TikTok зі своїми роликами. На от там вже і Сталкера другого сюди так само вже припльов. Там один з роликів про другий Сталкер вже мені навіть потрапився, коли я там щось глядів у TikTok. Там, де порох там щось роздає. Ну, смішно. Это все виглядає. Зараз всі американці в Америці популярні Blue Sky. Ну, не веду. Я не в Америці, тому не можу сказати, що там популярно. Але я веду, що там в основному це Facebook і Instagram. В принципі, це зв'язане поміж собою. Це саме контори, Meta, це компанія, яка їх розробляє. Ну, там, у них навіть логіни. Можна у Instagram можна залогінитися просто Facebook. Але, коли там хто-небудь з цього самого Instagram і Facebook глядіть, яким-небудь чином, я вам хочу сказати, що мені у браузері не логіниться у Instagram праз Facebook. І пише, що контент недоступний, і поспробуйте пізніше. І ось це пізніше вже, блядь, третій тиждень. Тому давайте що-небудь там уже хімічте, тому що я не можу з комп'ютера сидіти, глядіти в Instagram, робити пости і так далі. Доводиться все робити з телефона, що не вельми зручно. Це Twitter без маску. Ну, ось ще Twitter так само їх популярний, більше для такого, для коротких, скажімо так, повідомлень. Так, ну і давайте вже до, скажімо так, основної повестки. Одной з основних повесток стала на гэтым тыдні і працягвае быць, в прынцыпе, да гэтага яшчэ прыходзяць навіны пра гэта. Гэта Сірыя, якая так трошкі ў цень адышла, але ось у Сірыі пачалася, скажем так, движуха. Нагадаю, што ў Сірыі кіруючы рэжым, гэта рэжым Асаду. Это кіраўнік гэтай самай Сірыі. Самапрагалошана, не самапрагалошана, гэта ўжо такая другасная. В прынцыпе, там тоталітарія, таму там неважна, ты самапрагалошана, не самапрагалошана, ты сказаў, што ты галоўны і ўсё. А хто спрачаецца, той доўга не жыве. І вось гэты рэжым пачаў трошкі ўжо хітацца, і пачалі яго хітаць усялякія гэтыя не скажу, што туарэгі, але там іншыя гэтыя сілы, якія партызаняць, і раптам, невядома, у гэтых самых вось сірійскіх партызанаў з'явіліся заходняя зброя з'явілася ў гэтых партызанаў. З'явіліся АРкі, з'явіліся бронікі, з'явілася якая-ніякая тэхніка, і яны пачалі штурмаваць некаторыя, у тым ліку, і расійскія базы ў гэтай самай Сірыі, і пачалі штурмаваць іх паспяхова. І ось нават апошнія там навіны, што я глядзеў, там яны самы гелікоптер захапілі якісь там. Ось. І ўжо гэта не такія смешныя сталі людзі з калашамі у гэтых самых, як яны называюцца, з этой штукай на галаве. Ось, накидкі гэтыя. Забыўся. Стары стаў. Ось. Карацей, не ў лапцях і з калашамі у пустэлі. Ось. Ходзяць чуткі, што прыклалі да гэтага руку Турцыя, якая таксама мае свае там інтарэсы, у тым ліку і ў Сірыі, каб маць свой уплыў. Турцыя ўвогуле зараз там нават не на двух табуретках спробую сидзець, а нават, напэўна, на 3 табуретках спробую сидзець, і пакуль што
паспяхова атрымліваецца, бо яны там і ў гэтым і ў брыксе разам з Расіяю яны ёсць, і ў НАТО разам з заходнімі краінамі яны ёсць. І зараз яшчэ і супраць зноўку ж Расіі ў Сірыі, нібыта яны таксама там штосьці свае інтарэсы прасоўваюць. Ось. Але сутнасць у іншым. Сутнасць вось гэтай штукі і гэтай вось падзеяў гэтых у Сірыі, як яны уласна могуць адбіцца не толькі на самой Сірыі, ось, а уласна на светавым, скажем так, парадку, калі можна так пра яго казаць. Ось, а гэта тое, што уласна сірійцам і рэжыму самого уласна Асаду гарантаваў бяспеку Пуцін і расійскія войскі, якія там нібыта таксама праводзілі аперацыі па там знішчэнню некаторых там самых ваяўнічых арганізацый, якія уласна гэты рэжым хацелі звернуць, лічачы, што гэты рэжым не ёсць так сапраўдным і дэмакратычным. А зараз яны гэтага забяспечыць не могуць. Звычайна, што, зразумела, ёсць праблемы на фронце як ва Ўкраіны, так і ў Расіі, таму што і тыя, і іншыя зараз проста, скажем так, на тоненька змагаюцца, і большасць рэсурсаў Расіі ходзяць, ідуць менавіта на вайну з Украінай. Ось, калі гэта датычыцца там нейкіх ваенных рэсурсаў, людскіх, тэхнікі, зброі і гэтак далей. І зразумела, праз гэта яны не могуць гарантаваць ось бяспеку сваім вось гэтым, не скажу, што квазі-дзяржавам, хутчэй квазі-рэжыму. Тобто рэжымы, з якімі яны дамовіліся і якія захоўваюць сферу ўплыву уласна Расіі ў гэтай краіне. Ось, зараз гэтага ўжо няма. Ось, таму што вельмі ўсё складана адбываецца ва ўкраіне і складана наладжваць ту ж самую лагістыку, ось, таму што ўсё гэта трошкі далёка і пачынае гэта ўсё працаваць на дыстанцыю выцягнутай рукі. І калі гэтая рука кудысьці не дацягваецца, як, напрыклад, у Сірыю, то выбачце, прабачце, дапамагчы мы вам не зможам. Ось. І з аднаго боку гэта добра, таму што Расія можа страчаць уплыў сама у бліжнеўсходнім рэгіёне, таксама там і ў афрыканскіх некаторых краінах, дзе прысутні расійскі кантынгент, які нібыта забяспечвае бяспеку, а насамрэч забяспечвае бяспеку, але тым уладам, якія ўсталяваны ў гэтых краінах, ўсё гэта можа раптоўна паўстаць пад пытаннем. А ці здольна Расія гэтую самую ўласную бяспеку гэтым краінам забяспечваць? Што, зноўку ж, пахісне давера гэтых самых краінаў і пэўныя дамоўленасці могуць перастаць існаваць. Што нельга пакуль што сказаць пра Грузію, уласна, да якой Расія сваёй гэтай самай рукой, на адлегласці якой знаходзіцца Грузія, там усё пакуль што невядома. Але гэта наступная навіна зараз. Сербанем вадзічкі, пачытаем каментары і перайдзем да яе. Так. Бывшие Аль-Каиды захватили столицу. Ну, я не знаю, кто там, якія там арганізацыі, як яны там называюцца, зноў ж. Потому што, гэта неістотная інфармацыя, і зараз тут ХТШ, по-моему, яны называюцца, ХТШ іх все называюць, ХТШ. Як яна расшифроўваецца, я не ведаю. Ось. І таму ось там яны там штосьці так. Надыходзіла розная інфармацыя, што нібыта там і сталіцу, але я там потым пачытаў, што там не сталіцу, а нейкі там горад проста буйны, але там інфармацыя проста, надходзіць пастаянна. Адтуль і там пастаянна ў тэлеграме што-небудзь 1-2 разы на дзень, якія-небудзь фоткі ці відосы
Сірыі з'яўляюцца, і вось праз гэта я там папаўняю, скажем так, багаж навінаў пра тое, што там адбываецца ў Сірыі. Факт у тым, што гэта ўсё пачалося, а калі яно пачалося, яно вось яно так не спыніцца, яно будзе там. Гэта не тое, што там пратэставальнікі выйшлі на плошчу, іх вадамётам паліліся, яны разбегліся, і іх не існуе. Там пустэля, уявіце сабе, пустэля, там можна, ну, умоўна кажучы, пад любым кустом можна схавацца, перагрупавацца і з-пад іншага куста потым вылезці і надаваць люлей. Ну, умоўна кажучы. Таму ось так. Ну, вони хитрі турків, є чому повчитися. Ну, Туреччина, вона така, не скажу, що не хитра, вона нейкую свою гру веде. Ось, і веде вона її давно, і, в принципі, мне нават до конца не зразумела, чаго вона прытрымліваецца. Просто, хутчэй за ўсё, яна спробуе ось так уласна павялічыць сваю сферу ўплыву на пэўныя тэрыторыі, на пэўных краінах. І пры гэтым, калі высветліцца канчатковы ўжо 100% пераможацца з гэтай вайны ва ўкраіне, гэта ці будзе гэта Захад і НАТО, власна, з Украіною, ці гэта будзе Расія, што, ў прынцыпе, малаверагодна. І тады ўжо можна будзе канчаткова адных зрадзіць адных і, скажем так, супрацу наладжваць з іншымі. Таму што, ў прынцыпе, БРИКС, ён ўсё ж такі не ваенна-палітычны альянс, гэта эканамічны альянс. І нават прысутнічаючы ў ім, туркі могуць казаць, што а мы там просто там таргуем, не забаронена ж міжнародным правам таргаваць. Ось там з Расіяй, з Бразіліяй, там, ці з іншымі там краінамі, там, з тым жа Кітаем і гэтых далей, там, калі там санкцыі на гэта сёння накладзены. Ось, і таму ось так і адбываецца. Ну, гэта, уласна, мой такі погляд, што і як, якія мэты пераследуе, уласна, Турэччына ўсё гэтай самай сітуацыі, і чаму яна ось так спрабуе ўжо нават на 3 табуретках уседзець адразу. Вони хочуць вялікі туран. Ну, не ведаю, вялікі, невялікі, у іх і так такое непаганае становішча, таму што яны і там і гэты праліў кантралююць, Босфор, як він там называецца, не Босфор, Босфор гэта там Португалія, Іспанія, Португалія і там Марокко ці як. А ось гэты праліў, які ў Чорнае море вядзе праз Стамбул, ён такі ўплываў, таму што ўсё збожжа, якое, напрыклад, з той же самай Адэсы адпраўляецца у тую ж Афрыку ці Еўропу праз море, ну ўсё тудой, так гэта ўсё грошыкі. Ну, ось грошыкі, ўплывы і гэтак далей. Ось. І павернемся ўжо тады на працягу гэтага ўсяго, гэта Грузія. Грузія, якая знову на гэтым тыдні ўспалыхнула. Ось, як не дзіўна. Пры тым, што мне здавалася, што ўжо ўсё, як бы, там, ўсё зразумела. Вось Грузія, я уласна у сваім розуме паставіў на Грузіі крыж, таму што я быў упэўнены, што там ужо нічога не будзе, таму што адбыліся гэтыя выбары, перамагла гэтая грузінская мечта. Ось, і, ну, як бы для мяне было зразумела, што все, як бы там у Грузіі нічога адбывацца не будзе. Все, канец. Ну, як бы занавес, як то кажуть. Ось, але як не дзіўна, все пачалося. І прычым збянтэжыла грузінаў нават не тое, што еўразвяз просто сказаў, што, як бы, ну, ось, у вас выбары прайшлі у парламент, яны прайшлі з парушэннямі, перамагла партыя, якая уласна прарасійская, якая прыняла закон пра інагентаў, таму, выбачце, але мы вас не пазбаўляем, а прызупыняем дзею вашага статусу як кандыдата
на ўступ у еўразвяз. І тады чамусьці грузіны гэта ўсё схавалі. Ну ладно, а що тут? А що зробіш? Падумалі грузіны. Там выйшлі трошкі памітынгавалі, але нічым гэта не скончылася. Але грузінская гэтая самая мара, яны вырашылі пайсці далей. Яны просто нават нейкае там прынялі нейкую, як яна там, пастанова называецца. Пастанова, не ведаю. Нібыта ўсё. Грузія адмаўляецца ад вось гэтага шляху, ад шляху уступу ў еўразвяз. В прынцыпе, вам і так з вашай уладай там туды закрыта было. Колькі не стукайся, не адчыніць. Але яны яшчэ вырашылі і на нейкім такім заканадаўчым узроўні гэта ўсё яшчэ і зафіксаваць, што ўсё. Нібыта мы туды, вы нас туды не пускаеце, а мы і не вельмі-то і хацелі, сказала грузінская мрыя, і выдала вось гэты законапраект, як там ён называецца, і скажа, що все, мы не пойдзем па еўрапейскаму шляху развіцця. І тут до грузінаў дайшло, што все, без візу можа не быць. Ну, гэта я, конечно, жартую. Без візу з Еўропай не будзе, і гэтак далей. Гэта, хутчэй за ўсё, просто неяк так, калі да гэтага гэта было калакольчыкамі, такімі дзваночкамі невялічкімі, якія там дзесьці раздаваліся, то тут гэта ўжо там царь колакал быў, які просто там так прагрымеў у галавах большасці, што не зразумееш, гэта не просто там штосьці там еўрапейцы у сваім парламенце прынялі, а гэта вось тут у вас грузіны, іншыя грузіны скасавалі тое, да чаго уся грузінская дзяржава ўласна ішла там невядома колькі гадоў дагэтуль. Усё гэта ідзе кату пад хвост. І пачаліся масавыя пратэсты. І самае, што дзіўна, што нават прэзідэнт Зурабашвілі, яна заявіла, што яна нават не пойдзе са свайго паста. Не пойдзе са свайго паста, таму што яна лічыць, што вось гэтая ўлада парламенце, якая існуе, яна несправядлівая, яна незаконная, таму што выбары адбываліся там з шматлікімі парушэннямі. І яна не пойдзе са свайго паста і будзе прэзідэнтам, пакуль гэтая ўлада не зменіцца ў парламенце. Да таго ж там нейкая свая сістэма абрання прэзідэнта ў Грузіі. Яны вырашылі там штосьці зрабіць, наколькі зразумеў, штосьці накшталт амерыканскай сістэмы, толькі там не па штатам, а вось там неяк праз парламент гэта ўсё працуе. Нібыта вось гэтыя выбаршчыкі там праз парламент, нейкія галасы, там, карацей, такая ж сістэма плюс-мінус. Калегія гэтая. Называецца іх калегія выбаршчыкаў. І урахоўваючы, што апазіцыя парламенцкая, грузінская, заявіла, што ні на якую вось гэтую калегію выбарчую, дзе мае абірацца прэзідэнт, яна не пойдзе, зразумела, што тыя, хто пойдуць, будуць мець большасць. І зразумела, што там як нейкага футбаліста высунулі на пасаду прэзідэнта. Гэта ўвогуле смешна. Чаму ось так? Ну, таму што проста кантраляваць людзей, якія, мабыць, там штосьці не разумеюць. Як уласна і спартсменаў. Таго ж яны папулярныя. Хаця там, прозвішча гэтага ўласнага футбаліста я не ведаю. Тое ж самае, як працуе і ў расійскім парламенце. Адкуль там у расійскім парламенце усялякія Кабаевы, Валуевы, хто там яшчэ там хтосьці ёсць з гэтых спартовцаў. Той же там Фетісаў там быў нейкім міністрам і таксама там штосьці там карацей на штосьці там уплываў. Таму што спартоўцы гэта, па-першае, гэта імя, гэта папулярнасць, і зачастую, будзем шчырымі, не вельмі вялікі розум, якім вельмі проста кіраваць. Таму ў Грузіі зараз зноўку ўсё невядома. І Грузія, яна ў гэтай самай сферы ўплыву. Яна на той адлегласці, куды расійская рука, скажем так, пакуль што можа дацягнуцца. Так, пакуль што там не ўводзяцца там войскі,
і гэтак далей, але там нічога не адбываецца. Хаця магло адбыцца, напрыклад, як было з Нагорным Карабахам і Азербайджанам, калі проста ўзялі і аджалі азербайджанца. Грузія магла аджаць там сваю гэтую Абхазію, ці як там яна называецца. Зараз я открою Google мапы і уласна пагляджу, здаецца, там у 2008, калі была вось гэта грузінска-расейская вайна, штосьці там аджалі расейцы ў грузінаў, і здаецца, гэта была Абхазія. Як яна? Хто там у чаціку, калі хтось там шаріць у гэтай штукі? Здаецца, Абхазія. Частіну Абхазіі аджалі. Так, вот у нас мяжа дзе Сухумі. Мяжа нават показана такая незвычайная. Ось, карацей, і маглі гэта ўсё проста аджаць назад, грузіны, уласна, але не аджалі. І не выключна, што дзякуючы вось гэтай кіруючай партыі. Абхазія і Асетія. Ось, не аджалі і не аджалі. Ось, і зараз ужо сталі яшчэ далей ад таго, каб гэта ўсё аджаць. Ось, ці ёсць сумневы, што ўсё гэта адбываецца, і ўсе гэтыя законапраекты і пастановы прыймаюцца уласна, каб штоўхнуць Грузію зноўку у абоймы да Расіі. Я думаю, тут трэба быць даўбаёбам, каб з гэтым не пагадзіцца. Ось, і такіх, на жаль, знаходзяцца, якія, власна, так і лічаць. Што гэта, не так, не. Гэта ўсё дэмакраты. Гэта грузіны так вырашылі. Ось, таму такое. І зараз грузінам варта глядзець на прыклад той жа Беларусі, які не такі далёкі, 4 гады прайшло всього-навсього. Дзе і тут не столькі прыклад, што рабіць, а хутчэй прыклад, як рабіць і як не варта рабіць. Ось, таму што, як паказаў прыклад Беларусі, мірнымі усялякімі штукамі і оклічамі «уході», уладу змяніць немагчыма. Асабліва, калі гэтая ўлада ёсць таталітарнай і гэтая ўлада усталявана ў незаконны спосаб. Ось, таму што яна мае ўплыў на ўсе тыя органы і рычагі, якія неабходны для таго, каб гэтым кіраваць, знаходзяцца ўласна пад яе кіраўніцтвам, і яна можа на іх ціснуць і рабіць так, як ёй захочацца. Ось, і таму, скажем так, вельмі спадзяюся, што грузіны, якія таксама падтрымлівалі і пратэсты, якія былі ў Беларусі, ўсё ж такі пачнуць дзеяць больш агрэсіўна, скажем так, і больш жорстка. Ось, бо былі навіны, прынамсі, пра тое, што там будынак парламенту ўжо там нібыта быў падпалены і штосьці там гарела. Гарела так нармальна, прычым па фотаздымках я бачу. Адзінае, што я не ведаю, ці быў гэта будынак, уласна, парламенту, ці штосьці іншае. Ось, але штосьці там так палала нармальна. Ось, і все ж таки Грузія мае быць незалежнай дэмакратычнай еўрапейскай краінай. Ось, і ў будучы павернуць свае тэрыторыі, ось, праз слабкасць Расіі. І зноўку ж Грузія гэта рэгіён, гэта вось каўказскі рэгіён, у якім Расія ўсё яшчэ пакідае свой уплыў. І яе трэба гэтага ўплыву пазбавіць. А власна, чаму Расія зноўку пачынае гэта ўсё рабіць, і пра гэта можна дазнацца з саміту АДКБ, які адбыўся не так даўно на гэтым тыдні, уласна. Пра яго трошкі пазней, зараз зноўку вадзічкі і пачытаем каментары. Вадзічка заканчивается. Ось, так.
Можа вони такі скінуць мрію. Ну, хацелася б гэта верыць, таму што ну як бы калі прэзідэнтка ўжо заявіла, што пакуль вось гэтая партыя, скажем так, не перастане быць монабольшасцю ў парламенце, яна нікуды не пойдзе, мабыць, штосьці там і будзе такі адбывацца. Хацелася б вірити, але дуже сумнівно. Ну, таксама потому што я паставіў на ўсім гэтым умоўны крыж яшчэ пасля вось гэтых пасля выбараў і пасля вось прыняцця вось гэтага закона пра інагентаў і тыя вось хваляванні у грамадстве, якія тады былі, мне падаліся недастатковымі, і я вырашыў, што там проста гэта схаваюць. Просто схаваюць і не будзе нічога. Пры тым, што гэта было яшчэ зараз там, ну, як бы зіма ўжо, цэлы дзень. Ось. І узімку пратэставаць не вельмі зручна. Улетку пратэставаць і штосьці рабіць значна зручней, таму што тыя ж самыя вадамёты, ось, ну, ужыванне вадамётаў узімку і ужыванне вадамётаў улетку, гэта, ну, розныя рэчы ўвогуле. Хаця зразумеў, што там на Каўказе зіма, мабыць, не такая суровая, як ось тут, трошкі паўночней. Ось, але дастаткова нават плюс 10, каб пасля таго, як цябе абальюць з вадамёта, ты ўжо пачаў падмерзаць і адчуваць пераахалоджанне целе. Што казаць ужо, калі там увогуле мінус ці там тэмпература якая-небудзь каля нуля увогуле. Вельмі сумна, і калі вельмі хутка там не пазбавіцца гэтага самага мокрага одзегу, то можна і так нармальна так прыхварэць. Так, ну і Асетію, Абхазію мы ўзгадалі, якую, уласна, Расія ў 2008 аджала у Грузії. Таму ось так. Не адыжмуць, бо вони вперед не захочуць будавати війська. Ну, тут хутчэй не з гэтым звязана. Гэта хутчэй звязана з тым, што калі б была, як кажуць пра дапамогу ўкраіне, што гэта палітычнае рашэнне. Дапамога ўкраіне, нават не лічу, што гэта ваенная дапамога ўкраіне, гэта палітычнае рашэнне. Тое ж самае можна сказаць і пра магчымасць ці спробу нават аджаць Абхазію і Асетію назад. Гэта палітычнае рашэнне. Няма палітычнага рашэння, няма ніякіх іншых рашэнняў. Калі б была палітычная воля і палітычнае рашэнне, уласна, каб Грузія павярнула сабе Асетію і Абхазію, тады б былі іншыя рашэнні, і ваенныя рашэнні, і ўсё б там магло стацца. Але пачынацца ўсё павінна з палітычных рашэнняў. А палітычных рашэнняў і палітычнай волі на гэта ў Грузіі зараз няма. Лачин писав, що Грузія повторює події в Білорусі в 20-х роках. Ну, так, яно так і подавалося, тому що яны там не було ось гэтай жорсткасці нейкай. Але ось апошнім часам я бачу, що почали там щось, там фейерверками пакуль што запускаць у мусароў, але ось ужо щось там в парламенце гарела, а гэта ўжо штосьці. Уже нейкая такая экстрэмісцкая, калі можна так сказаць, дзейнасць, якая паказвае сур'ёзнасць намераў. Хто яго ведае, чым там гэта ўсё можа скончыцца. Будзем глядзець, спадзявацца, што ўсё ж такі грузіны справжнія, грузіны атажмуць сабе ўладу. Ось, і штосьці там пачне змяняцца. Ім не хватае людзей, як собака, яка відгризла знак в ментовському авто. Ну, так. Гэта тое, пра што я кажу, што ім не хапае вось гэтай самай жорсткасці ў паводзінах, таму што яны ёсць, ось якія ў Беларусі пратэставальнікі, яны не паводзяцца з пазіцыі сілы. Калі, скажем так, натоўп паводзіцца з пазіцыі сілы, гэта страшны натоўп, яго будуць баяцца. Асабліва, калі гэты натоўп яшчэ пераважае за колькасцю. Ось, таму што гэта тое, што ты не можаш кантраляваць.
Нават калі там страляніна пачнецца, ну, ты не спыніш натоўп такі, ну, у якому там багата тысячаў людзей. Ты яго не стрымаеш, калі нават спераду страляніна пачнецца. Ось, бо нагадаю вам, у адным магазине всяго толькі 30 набояў. Ось, і нават калі ўзяць усе набоі, ну, і кожен набой на аднаго чалавека нават разрахаваць, шансаў нуль просто нуль. Так будуць там загінулыя, але шансаў будзе нуль. Адно. І сілавікі гэта разумеюць, што шансаў будзе нуль. І таму ім падабаецца вось гэты вось кантраляваны лагадны натоўп, які там просто штосьці крычыць, штосьці там кідае перыядычна, але адступае. Для таго, уласна, і всялякія вось гэтыя штукі адпрацоўваюць, такія як, напрыклад, там грукаць па шчытах, ствараць вось гэты такі фон шумавы, каб падаўляць ментальна натоўп, гэтыя страбаскопы і гэтак далей. Таму ось так гэта ўсё і працуе. Погода в Грузии +6. Проливны дожди. Ну, як я казав, що там нават +10, калі тебе ў +10 абальюць вадой, гэта не вельмі добра будзе адчувацца на ўласным здароўі. Грузины вміюць паўставати революції троянд булаш. Ну, все ўмеюць паўставаць. Беларусы таксама ўмелі калісь паўставаць. Ось, але паспяховых паўстанняў ўсё адно не так шмат было ў Беларусі. Ну, ось, у Беларусі ў 1863 было апошняе буйное паўстанне. Ось, і скончылася яно за 3 месяцы. Не, былі пазней. У 18-м таксама было. Калі БНР прагаласілі, яна таксама там некалькі месяцаў Беларуская Народная Рэспубліка праіснавала, і таксама бальшавікі вельмі хутка гэта ўсё задушылі. Так, ну і да саміту АДКБ. Ось, адбыўся саміт АДКБ, на які, дарэчы, не паехала Арменія. А чаму не паехала? Да таму, што проста гэтая самая АДКБ па меркаванню Арменіі, гэта фікцыя, якая проста не працуе. Таму што калі Азербайджан аджымаў Нагорны Карабах, ось, ніхто не сказаў, о, Арменію там. У Арменіі аджымаюць Нагорны Карабах, а мы ж АДКБ, Арменія ж у АДКБ. Пайшлі, дапаможам Арменіі павярнуць назад. Ніхто так не сказаў, і таму Арменія забіла, скажем так, хера на гэта ўсё. Ось, больш цікавай навіной, якая, ну, не столькі навіной, колькі такім высноўкам на гэтым АДКБ прагучала тое, што Пуцін так памяркоўна нацякаў на тое, што все краіны былога Савецкага звязу, усе яны нібыта звязаныя ўласна з Расіяй і паходзяць уласна з Расіяй. І там нібыта так шмат расійскамоўных. І гэта класна, казаў Пуцін, што у гэтых краінах столькі расійскамоўных і столькі ўжываецца расійскі язык як мова для сувязі з каранямі, можна так сказаць. І запытаць, а чаму гэта такая рыторыка мае кагосьці палохаць у гэтым самым АДКБ? А вы ўзгадайце, пра што казаў Пуцін перад тым, як пачалася вайна ва ўкраіне. І не тая, якая пачалася ў 22-м годзе, а тая, якая пачалася ў 14-м. Ось, калі таксама зноўку на падставе мовы, што нібыта там расійскамоўных уціскаюць, а мы ж рускія. Мы не можам сабе дазволіць, каб расійскамоўных дзесьці там, якаясь там Украіна уціскала, і мы за права сваіх расійскамоўных будзем там проста грызці глебу будзем там. Каб кожен, хто хоча размаўляць па-расейску, мог размаўляць па-расейску. І гэта такі нацяк вось гэтым всялякім там
Казахстаном, Узбекистаном, Таджикистаном и прочим там гэтым станам про тое, што ну як бы калі што, то мы як бы тут, і пакуль што наша рука здольная да гэтага ўсяго дацягнуцца. Ось, і расійская мова будзе абаронена ў любым выпадку. Ось. І мне падабалася, як Такаеў на гэта ўсё адказаў. Ось гэта прэзідэнт Казахстану, таму што Казахстан неяк можа сабе гэта дазволіць. Там ужо, напэўна, не столькі расійскага ўплыву, колькі кітайскага ў Казахстане, плюс там такая трошкі іншага, скажем так, паходжання ўлада, там такія кланавыя гэтыя разборкі. Вось там не алігархат, ну там алігархат, але ён такі кланавы, больш сямейны бізнес ось у Казахстане. Ось. І, власна, акрамя Казахстану ніхто Пуціна на месца не паставіў, таму што такая у адказ Пуціну пра яго выступ пра расійскую мову, пра там нейкія расійскія школы, якія адкрываюцца ў Казахстане. Такаеў проста взяў і пачаў адказваць яму на казахскай мове. Выглядала гэта вельмі смешна, калі там гэты Пуцін і гэты Пескоў пацягнуліся за гэтымі навушнікамі, у якіх мае быць перакладач, ось, які будзе перакладаць расейцам на іхнюю расейскую з іншай мовы, у данным выпадку казахскай. Ось, і выглядала гэта вельмі камічна. Ось, і але пры гэтым зноўку ж ёсць небяспека для ўсіх гэтых краінаў, якія знаходзяцца пад уплывам Расіі, што ў любы момант, калі што, калі раптам яны там штосьці пачнуць рабіць, тое, што не запланавана, скажем так, у расейцаў, то ўсё гэта можа скончыцца чарговай вайной. І вайна гэта будзе за вызваленне расійскамоўнага насельніцтва. Так, ну і апошняя навіна засталася. Гэта, як звычайна, напрыканцы пра беларускую павестачку, скажем так. Ось, а перад тым, як пераходзіць да гэтай самай навіны, давайте пачытаем каментары спачатку. Казахстан ідэальна мішень, населення невелика багато рускомовних, плюс армія в них ніяка. Ну, там ёсць, дарэчы, размаўляў я з прадстаўніком Казахстану, расійскамоўным. Ось, і ў іх, дарэчы, не вельмі модна размаўляць па-расейску. Ось, іх там нейкая нават казахскае слово ёсць, я не запамятаў, тому што казахскае. Ось, як называюць тых, хто размаўляе па-расейску. Іх там, калі даслоўна пераводзіць з казахскага на іншую мову, выглядае як напалову казах. Ось гэтае ось слово. Ось, і калі цябе называюць ось так ось напалову казах, толькі там на казахскай мове нейкае іншае слово, гэта вельмі так гучыць абразліва, уласна, для казахаў. Таму большасць казахаў ўсё ж такі, нават тыя, якія яшчэ там падчас савецкага звязу вучыліся там па-расейску, ўсё гэта пераходзіць на казахскі і размаўляць па-казахскі. Таму там, як я кажу, што хутчэй за ўсё там ужо больш уплыву Китая у Казахстане, чым Расіі. Таму ось так. І, мабыць, ось адчуваючы вось гэту дапамогу і ўплыў Китаю, Китай там упішацца за Казахстан, калі што, ось Казахстан можа сябе ось так агрэсіўна, умоўна кажучы, паводзіцца з Расіяй. Ось. Так, і перад тым, як пераходзіць да беларускай павестачкі, я вам нагадаю, што было б непагана, каб вы паставілі падабайку гэтаму відэа. Ось, яшчэ было б больш крута, калі б зрабілі рэпост, ось, і падзяліліся гэтай трансляцыяй дзе-небудзь там у сваіх чатах, сярод сваіх знаёмых, сяброў, супрацоўнікаў і гэтак далей. Ось, таму што трэба штосьці рабіць,
каб канал пашыраўся. Я не магу там хадзіць па вуліцы і прапаноўваць кожнаму мінаку падпісвацца на свой уласны канал. Ось для гэтага і патрэбны ўласна падпісчыкі, якія б праз сваю актыўнасць паказвалі сваё жаданне, каб гэта ўсё пашыралася. Ось, і праз ось гэтае самае пашырэнне матываваць уласна контент-мейкера. Такое дзіўнае слово вырашыў выкарыстаць. Ось для таго, каб часцей выходзіць у эфіры і праз тое, што часцей будзе больш інфармацыі, больш, скажу так, жывога гэтага, як яго, выскачыла слова з галавы. Ось старасць яна такая. Карацей, больш будзе жывых размоваў, ось, і напоўнення каналу. Ось, таму давайце. Праз падабайкі і рэпосты гэта тое, што уласна не вымагае нават ніякіх вялікіх высілкаў. Таксама нагадаю пра тое, што пасля таго, як трансляцыя выйдзе ўжо як відэа, а яна выйдзе як відэа ўжо адразу пасля яе заканчэння, ось, было б непаганенька напісаць каментар. Дзеля чаго гэта патрэбна? Дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба разумелі, што ось гэтае відэо трэба, яго каментуюць, значыць, яго глядзяць. Калі там нават паглядзеўшы вырашылі яшчэ і каментар напісаць, гэта значыць, што ўсё. Тут все класна, і гэта відэа трэба прасоўваць, прапаноўваць глядзець іншым і гэтак далей. Таму што прагляды, шчыра кажучы, такія. Жадаюць жадаць лепшага. Ось, а гэта ўсё або праз вашу актыўнасць, праз рэпосты і ўласна распаўсюд гэтай трансляцыі, або хаця б праз каментары. Што ўвогуле, шчыра кажучы, не складана. Ось, а калі вы яшчэ хочаце, ось, гэта ўсё вас не зупыняе, ось, і вы хочаце падтрымаць контент-мейкера фінансава, то для вас даступны ось гэты QR-код, таму што з апошняга часу ваш контент-мейкер ганарлівы валадальнік карткі Монабанку і уласна рахунку Монабанку, таму можете падтрымаць ось фінансава, калі у вас ёсць такая магчымасць. Калі магчымасці няма, звычайна можете не падтрымліваць. А калі вы знаходзіцеся дзесь за мяжой, не ва ўкраіне, для вас існуе PayPal. Дадзеныя гэтага PayPal можете знайсці ўнізе ў апісанні трансляцыі. Гэта так же самае, як вы там можете знайсці і спасылку на вось Монабанк, калі у вас раптам там не працуе QR-код, або калі вы глядзіце з тэлефона. Ось, калі у вас ёсць нейкія ўласныя там асабістыя пытанні, прапановы, будь-чаго там, калабарацыі, развіцця каналу, там нейкія ідэі, вы хочаце стаць бескаштоўным SMM-нікам на гэтым канале, там SEO-спецыялістам для прасоўвання контенту гэтага каналу, напішыце мне вось сюды, гэта мой уласны Telegram, пішыце туды, і там мы усе любыя вашыя, скажем так, пытанні абмяркуем. Цікава, я була 3 неділі в Німеччині, дивилась і коментувала, але нічого не пушнулось. А коли що дивляться, важно, видно, ні. Ну, насамрэч, давайте зараз ми ось просто зайдем. Я зараз прямо ось зайду на YouTube, открою студию, ютубную эту студию, контент, трансляции. Ось, глядим, давайте ось так, трансляции, прогляды. Ось, и давайте 37, комментаров 3. Потом 50 проглядов, комментаров 1. Подобаек не больше 15. Ось, за 200 выборы у США, Трамп, там хочется на Трампа. 200. 4 комментары и 15 лайков. Потом снова 37, 1 комментар. 41, 5 комментаров. 66 комментаров. 40, 3 комментара. 76, 4 комментара. 534, 10 комментаров.
Ось, таму як бы каментары ўплываюць, але гэта не азначае, што вы там паставілі каментар і ўсё там 150 праглядаў плюс адразу. Ось тут хутчэй за ўсё працуе гэта, як то кажуць, накоплівальная сістэма. Тобто калі я там рабіў гэтую аналітыку такую, калі можна гэта назваць аналітыкай, што калі там процягам некалькі тыдняў падчас трансляцыі пэўная колькасць каментароў набірае, то потым яно на гэтым узроўні застаецца. Прагляды там каля сотні трымаюцца. Як толькі гэта ўсё перастае, яно адразу падае. Таму ўсё гэта ўплывае. Адзінае, што кажу, каментар аднаго чалавека ён не можа паўплываць. І так, каб гэта было там статыстычна заўважна. Калі 10 чалавек напішуць каментары, гэта будзе ўжо статыстычна заўважна. Калі яны яшчэ і падабайкі пры гэтым праціснуць, гэта будзе ўвогуле заўважна. Бо, скажем так, больш 20 там, здаецца, не збіралася ніколі апошнім часам падабаек, і каментароў больш за 10 таксама не было. Пры гэтым варта лічыць каментары не з аднаго аккаунта, а з розных аккаунтаў. Таму якось так працуюць гэтыя самыя алгарытмы. А підчас трансляції не можна коментувати, тільки чат. Так, падчас трансляції тільки чат, і праз активність у чаті так само. Працуюць алгарытмы, але гэта алгарытмы, якія працуюць прямо безпасярэдня ў эфіры. Таму што калі эфір ідзе, ёсць пошукі праз эфіры і актыўнасць у чаце эфіру і падабайкі, якія ставяцца падчас эфіру, яны ўплываюць на прасоўванне гэтага эфіру уласна у гэтым рэйтынгу эфіраў, каб прапаноўваць яго глядзець непасрэдна зараз. Таму так. Таму просто калі эфір скончыцца, націскаеце там аднавіць старонку, і у вас ўжо гэта будзе відэа, а не эфір, і можна напісаць любы каментар на любую тэму з тых, якія былі агучаныя, вашыя думкі згодныя ці не згодныя там з маімі, і ўсё гэта будзе працаваць. Поставимо коменти в чаті з іншого аккаунту. Вже ви вирішили таким чином накручувати активність. Непогано. Побольше би таких ось активних підписчиків, яких далі щось менш і менш стає. Ну і давайте апошня тема. Апошня тема зв'язана з Білоруссю. Як не сумно, як не дивно. Тому що я все ж таки белорус, і на белорусской мове вам тут рассказываю. Ось, а зв'язане, скажем так, зачепить я хотел її з одной метой, а розказати трошки про іншу. Ось, а розповісти я хотів, власне, про пост лідера всія білоруської демократи Светоч Світлани Георгіївни Тихановської, які яна апублікавала ва ўласным тэлеграм-канале, і апублікавала яго, здагадайцеся, якой мовай. Ну, якой мовай яшчэ можна публікаваць пасты для беларусаў? Звычайна, расейскай. Сука, аж смешна. Ось, і звязаны гэты пост быў з выбарамі, ці як яна іх называе, без выбары 2025. Ось, і абуралася Святлана Тихановская тым, якія метады выкарыстоўвае уласна Лукашенко. Давайте я вам зачитаю гэты самы пост. Буду перакладаць, таму што з расейскай, таму што я не хочу расейскай мовай забрудняць свой канал. Напярэдадні так званых выбараў прапаганда запрацавала з новай сілай. Яна спрабуе чарговы раз сказіць, вітаю Дэмонік Кроў, сказіць рэальнасць. Але каманда офіса Святланы Тихановскай разабрала класічныя прыёмы, якія выкарыстоўвае рэжым, каб маніпуляваць меркаваннем беларусаў. І, уласна, у чым гэта ўсё праяўляецца? Кантроль інфармацыі, прыдбанне першых
радкоў пошуку ў Google, блакаванне незалежных вытокаў і каментароў, стварэнне ілюзіі масавай падтрымкі, прымусовыя мерапрыемствы для дзяржслужбоўцаў, каментары ботаў у сацыяльных сетках і купленыя лайкі. Адсяроджванне ўвагі, няспынныя гісторыі пра загніваючы Запад і зачастую, няхай будзе так, зачастую выдуманыя праблемы іншых краінаў, каб адвесці фокус увагі беларусаў ад рэальнага паложання спраў у краіне. І з чым жа Святлана Георгіевна так абураецца? Абураецца яна тым, што Лукашенка скраў у іхнюю ж метадычку. Таму што усім гэтым прамышляе офіс Святланы Ціхановскай. І, уласна, таму гэта так яе і абурае. Таму што кантроль інфармацыі, першы па пунктам пройдземся, кантроль інфармацыі. Зайдзіце на любы ресурс Святланы Ціхановскай, паглядзіце, колькі там праглядаў пад відэо на тым жа Ютубе, і паглядзіце, колькі там адносна гэтага колькасць лайкаў. Паглядзіце, колькі каментароў, і паглядзіце на адсотак колькасці каментароў і лайкаў. І гэтыя лічбы будуць не супадаць. Таму што лагічна, што калі чалавек хоча напісаць каментар, гэта азначае, што ім або падабаецца тое, што ён там бачыць у гэтым відэа, або не падабаецца, калі гэта не бот. І калі яму падабаецца, гэта азначае, што ён як мінімум праціснуў падабайку. Калі яму не падабаецца, ён працісне дізлайк, пра што таксама будзе паведомлена. І калі у цябе там умоўна на 10 тысячаў праглядаў там 500 падабаек толькі, гэта кажа пра тое, што не вельмі гэта ўсё выглядае рэальна. І прагляды хутчэй за ўсё накручаныя. Звычайна каля 10%. Такія плюс-мінус норма, гэта калі 100 праглядаў, 10 падабаек, напрыклад. Гэта вось такі у межах статыстычнай помылкі. Тое самае з каментарамі. Калі ў цябе там каментароў умоўна 500, а падабаек 100 пад відэа, зразумела, што за падабайкі ж ботам не плацяць, ім плацяць за каментары, таму яны падабайкі і не націскаюць. І тая ж рэклама ў Ютубе неаднаразова мне вылетала рэклама Святланы Ціхановскай. Гэта кароткая перад відэа, калі канал манетызуецца. І Ціхановская купляла гэтую рэкламу, і Латушка купляў гэтую самую рэкламу. Пра гэта шмат хто пісаў у свой час, але проста усе забілі на гэта палта. І як я казаў на мінулым стріме, што немагчыма патрапіць у незалежнае медыа і атрымаць нейкі грант у Еўропе пад развіццё незалежнага медыа, таму што усе гэтыя грантавыя кампаніі куды тэлефануюць, каб дазнацца пра незалежнасць гэтага самага медыа, якое хоча атрымаць пэўнае фінансаванне, яны тэлефануюць у офіс Святланы Ціхановскай. І калі гэтае медыа не падтрымлівае офіс Святланы Ціхановскай, то вядома, што гэтае медыа ідзе нахуй разам са сваёй незалежнасцю, і ніякіх грантаў і падтрымкі ад еўрапейскіх арганізацый гэтае медыа ніколі не атрымае. Стварэнне ілюзіі масавай падтрымкі. Гэта проста любімы пункт Святланы Ціхановскай. Яны нават пасля гэтага свайго фіаска з каардынацыйнай радай, дзе прагаласавала 6700, што ніяк не можна назваць масавай падтрымкай, яны перасталі проста пісаць пра тое, колькі людзей там прымала учасць у тых ці іншых гэтых самых масавых захадах, якія робіць гэты самы офіс ці там нейкія іншыя структуры, якія з гэтым звязаны. Проста перасталі казаць пра тое, колькі людзей прыняла учасць у гэтым сім. Таму што 6700 гэта так сабе паказчык. Як я казаў, проста зарэгістраваных у Польшчы, афіцыйна зарэгістраваных у Польшчы беларусаў, якія там з 20-го году з'ехалі з Беларусі, 375 000.
То есть 375 тысяч белорус офіційно, а неофіційно там є ще стільки ж, я переконаний живе. Ось, 375 тысяч, а за координаційну раду 6700 проголосовало. У Латушки на каналі підписчиків більше, чим проголосувало за всю координаційну раду разом узяту. Ось вам і знову ж, повертаючись до трошки раніше про накрутку підписчиків і коментарів. Ось. Ну і відсароджування уваги. Відсароджування уваги – це так само любимая тема. Апошнім часом відсароджування уваги ось, це любимая тема Офісу Тихановської і, власне, самої Тихановської. Тому що не може вона піздануть про Білорусь щось, не прив'язавши до гэтага Україну. Раніше їх було, що без незалежної і свободної Білорусі не буде незалежної і свободної України. Я навіть про гэта на каналі Тимура Філоненка пожартував, коли він там робив стрім про Сирію. Ось, і нібито там ГУР засвітився своєю участю ось у гэтым. Усім я йому кажу, а ось Тихановська сказала, що ось покуль не буде незалежної Білорусі, не буде і незалежної України. І ГУР не там воює, не в Сирії треба ГУР воювати, а в Білорусі. Ось, і виглядає це вельми смішно, ось ця теза сама по собі. Ось, ну і потім, так само ось там і по апошнім часом вони постійно там эту Україну приплітають до своїх тих самих своїх тезів. Кажуть, там, що ось у Білорусі там диктатура, але ось ми будемо підтримувати Україну, тому що Україна, вона як Білорусь. Тільки Україна, тільки більш адекватна. Ось, тому ось гэтай ось маніпуляції з переводом, скажімо так, стрілок, коли Білорусь зникла, скажімо так, з перших радков новинних гэтых самих медіа, коли перестали писати про те, що там у Білорусі відбувається, а на першій сторонці почала виходити Україна, війна в Україні, допомога Україні, і все, що завгодно зв'язане з Україною, навіть Євробачення з мамою Терезою, этой єбучої, ні о чомної. Ось. Все. Одразу змінився фокус і починають писати ось це все. Білорусь, Україна, Білорусь, Україна. А у Білорусі, а як в Україні? А в Україні могло би бути як у Білорусі. Ось. І чому ввогуле, в принципі, я ось про це все кажу, при тим, що більшість моїх підписчиків, в принципі, це українці, і, власне, їм на цю Білорусь похуй, що там в Білорусі. Ось. Але я вам скажу так, вельми важно, каб ви, дорогие мои украинцы, власне, ведали, что вас может чекать в ближайшим часом. Потому что узгадайте себе 10-20 годов тому. Я в 10-му году, пам'ятаю, був у Києві, приїжджав тут, мав розмови з шматлікими людьми моєго взросту на той момент. Ось, тоді мені було там 25, скільки мені було? 15 годов тому. Так, 25. Мені було 15 годов тому. Ось, молодь, власне, ті, хто ось upливав в Україні, ніхто ні слова не казав про Лукашенка. Всі кажуть, ось, а у вас Лукашенко? Такий піздатий Лукашенко. Хозяйственник. Ось, і приїжджаєш у Мінськ, і там чистенько, подметено, тут у Киеве тут и бруд, и смерть, а у вас чистенько. Все прибрано, все классно. Лукашенко хозяйственник. И там и выступает он так классно, так всіх затикає, і гэтых там приїжджає там на яку-небудь ферму, там і ведає, що корова повинна їсти, де повинна лежати, і як повинна корова виглядати, і де треба траву саджати на гэтым заводі, а де металобрухт повинен лежати, де паркан повинен бути. Все ведає, хозяйственник просто, на тракторі їздить, топовий президент. І коли їм кажуть, ви, блядь, єбануті, навіть тоді вже казав, що ви єбануті, він диктатор, він просто всіх там під себе поджав, і все. Але в Україні про це ніхто не ведав, ніхто не цікавився гэтым. І що ми отримали праз 15 годів? Ми отримали просто Паўночны фронт додатковий. Ось, хай він там і умовно адносна хутка скончився,
Але і зараз гэтая загроза існуе. А існуе яна, уласна, таму, што не было вось гэтай самай свядомасці, чаму важна быць у кантэксце, хаця б у кантэксце палітыкі, якая адбываецца ў суседняй краіне. Таму што гэта ж нават не ў 10-м годзе ўсё гэта пачалося ў Беларусі. Гэта ўсё пачалося яшчэ ў 90-е. Пасля таго самага рэферэндуму 96-го году, пасля выбару 2000-го зноўку ж гэтыя усялякія там узрухі, у якіх яшчэ я прыймаў удзел. Потым у 2005-м, 2010-м таксама, 15-й. У 20-м толькі вось пачалося гэта выбухаць інфармацыйна. Хаця да гэтага 30 гадоў ціха, мірна, спакойна. Ніхто нічога не казаў. Там, ну, ва ўкраіне ніхто не цікавіўся, таму што усіх Лукашенко быў добрым, класным прэзідэнтам, быў хазяйственнікам, ось, моцным, патужным, як то кажуць. Ось, таму ўсё ж такі не кажу, што уласна украінцы маюць уплываць на беларусаў. Ось, у іх там выбары і абранні таго, хто мае быць прэзідэнтам, але Украіна і украінцы маюць быць гатовыя да таго, што ў Беларусі могуць абраць чарговага даўбаёба, напрыклад, як Лукашенка, ці якога-небудзь бабарыку, з якога Расія захоча зрабіць чарговага мясцовага Нельсона Мандэлу, які там адсядзеў і будзе там балатавацца ў прэзідэнты. А я вам нагадаю, што бабарыка гэта доўгагадовы кіраўнік дачэрняга банку Белгазпромбанк. Назва ні пра што вам не кажа, ні пра якія наслядковыя сувязі. Ось, і дадатак Бел там проста умоўны. Ось, гэта той же самы расійскі Газпромбанк, толькі зарэгістраваны ў Беларусі. Ось. І як вы думаеце, наколькі звязаны з Расіяй кіраўнік гэтага банку, які доўгі час гэтым банкам кіраваў? І нармальныя людзі гэтыя наслядковыя сувязі гэтыя могуць праследзіць, але, як мы казалі на пачатку, у большасці сваёй электарат гэта даўбаёбы, якія абіраюць не праз вывучэнне праграмы, не праз вывучэнне нейкіх мінулых дасягненняў таго ці іншага кандыдата, а абіраюць праз папулярнасць. Ось, і наколькі гэты кандыдат папулярны. Таму, уласна таму, і толькі таму, знаходзячыся ва ўкраіне і прадукуючы інфармацыю большасць для ўкраінцаў, таму што ў чацікі актыўнасць праяўляюць збольшага ўкраінцы. Ось, уласна, і кажу пра тое, што вы маеце ведаць, што адбываецца ў Беларусі, і маеце ведаць гэта не з канала Ціханоўскай, якая расійскай мовай там распавядае, што Лукашенко скраў у іх метадычку і карыстаецца іхняй метадычкай. Ось, і абураецца гэтым. А павінны разумець, якія сілы ўвогуле могуць чосьці рабіць. Ось, і калі гэтыя сілы прыйдуць да ўлады раптам, што ўвогуле, в прынцыпе, верагодна, як да іх трэба ставіцца і куды іх трэба слаць. Ось, і, власна, таму пра гэта я і распавядаю. І вельмі б хацелася б, каб ўсё ж такі і гэтая часціна майго эфіру, няхай яна такая зачастую і смешна выглядае, ось, але каб і яна ўсё ж такі набывала сваёй папулярнасці і прымушала да нейкага разумення сітуацыі і ўвогуле, скажем так, пазіцыі, кропкі гледжання апазіцыі той же самай у Беларусі. Ось, ну, давайте трошки коментары ваши почитаем. Манипуляциями погоняюсь. Ну, в принципе, я живу в Житомире, не похуй, бо на Беларусь. Не зрозумел. То есть и у Житомире не похуй на Беларусь, я так разумею. А вы ведаете, что Житомиру не існує? Это такая украинская легенда, что Житомиру не існує. У нас і про Сталіна так говорили. Ну так. У нас багато чим не цікавились. В мене колись вчитель по громадянській безпеці казав, що нам повезло, що ми можемо з Білоруссю, межуємо з Білоруссю та Росією. Ну,
пашанцавала, так пашанцавала. Я б лепей з якой-небудзь Германіі бы меў сумежную, ну, мяжу агульную, чым з Расіяй. А виявилось навпаки, бачите. Бо ми не тримаємо в себе те, що думаємо. Хотілося, щоб була хунта. Ну, знову ж, хунта хунті рознь, як то кажуть, але улада має бути моцнай, каб утрымліваць людзей у межах заканадаўства. Таму што калі людзі адчуваюць сваю, скажем так, беспакаранасць за парушэнне заканадаўства, яны пачынаюць ахуяваць. І праз тое, што людзі пачынаюць ахуяваць, пачынаецца всялякі хаос. Як прыклад, навяду вам пра гэтую самую бескарнасць. Напрыклад, вось там возьмем умоўнага хлапчыну 18 гадоў, які ось там скончыў там школу, там не ведае, куды падацца, і ось щось яму там хочацца чагосьці, і ось ён там жуйку скраў у магазине. Там неяк паглядзеў, дзе камеры вісяць у магазине, скраў гэтую жуйку, засунуў яе там у кішэню і не сплаціў за яе. Выйшаў з магазина, захаваў і думаю, блядь, як жа ж проста. Просто зрабі так, каб цябе не злавілі, і все, і ты ўсё атрымліваеш. Ось, і потым праз вось гэту беспакаранасць ён там дамаўляецца з нейкімі сваімі сябрамі, яны знаходзяць які-небудзь там шапік з газетамі, правяряе, што там няма нейкіх камер назірання на вуліцы, і просто там дзе-небудзь уначы грабуюць гэты шапік газетны, выносяць адтуль там ўсё, што там знойдзецца, і все, і класна, яны щось там прадаюць. Зноўку яны ў прыбутку думаюць, і гэты хлапчына, зноўку думаю, як піздата. Нема ніякага пакарання, можна рабіць, што захочаш. І потым яны там знаходзяць зброю, спробуюць там гопнуць каго-небудзь сур'ёзнага і іх забіваюць. А ўсё магло скончыцца на шапік, гэта кіоск. А ўсё магло скончыцца на жуйцы, якую ён вынес з магазина, калі б там просто ахоўнік ці неяк сістэма была так налаштавана, што ось яго б там злавілі, так, мабыць, і не пакаралі, а просто ось там сказалі, не трэба так рабіць. Але ось гэтае ось адчуванне несплыўнай кары, якая будзе, яна б змусіла чалавека трошкі па іншаму шляху пайсці. Ось, а не так, покатиться по наклонной, як кажуть. Ось, тому важно гэта ўсё усведомлять. Так, в принципе, ўсё, што я хацеў сказаць, я сказаў. Ось, дзякуй за тое, што глядзелі, сачылі, падтрымлівалі, стваралі інтэрактыў і просто патрацілі свой уласны час. Там, дарэчы, 100 гривень капнула. Я так бачу, але чамусьці код не з'явіўся. Чамусьці не з'явіўся код, ці я яго прапусціў. Так, 100 гривень прыйшло на банку. Зараз пагляджу. Хто там? Сергей Егоров. Дякую вам, Сергей, за папоўненне Монобанкі. Не ведаю, чамусьці не было кота. Ну, я гляжу на ОБС-ку, і тут мае быць код. Код Монобанкі, але ён не з'явіўся чамусьці. Так бы я прям по факце падзякаваў. Ось, але ось, дзякую без факту, Сергей Егоров, дзякую вам за донат на Монобанку. Як то кажуть, маленьких донатов, як і пісюнов, во українців не буває. Не знаю, я завжди плачу за все. В нас в сім'ї прийнято вертати кошти, навіть коли нам неправильно дали здачу. Ну, це виховання. Так, дякую ще раз за те, що були, за те, що потратили свій власний час, за те, що стваралі інтерактив, писали каментары і так далей. Чекаю праз тыдзень. У гэты ж самы час, у гэтым же самым месцы
эфір адбудзецца нават калі не будзе святла. В прынцыпе, як і зараз ён мог бы адбыцца нават калі б не было святла, але святло есть. Дзякую і да наступных сустрэч. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!